За апошнія гады мы прызвычаіліся да вельмі скандальных і эпатажных крокаў Александра Лукашэнкі. Добрый день, меня зовут Роман Протасевич. Гэта акты дзяржаўнага тэрарызму. Мы будем працаваць над тым, каб закрыць паветраную прастору Беларусі для международных рейсов. Я и сказал Пригожину, это гарантия. Что дальше? Я говорю, вплоть до того, что я выведу тебя в Беларусь. Мы собираемся получить тот уникальный боевой опыт, который у них есть. Мы хотим съехать, поехать у их лагеры, отчинить там лагеры, а джунгли покинем для птушек. Мы не будем гнобить этих людей. И если они от нас требуют, чтобы мы их хватали на границе и держали, мы тоже это делать не будем. Але ёсць адна галіна, дзе ён себе паводзіць увесь час больш-менш прадказальна. Гэта замежная палітыка. Так, ніхто не чакаў, як Александр Лукашенко падтрымае поўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну. Але апрача гэтага, на замежна-палітычным полі ён себе паводзіць увесь, в прынцыпе, час свайго кіравання больш-менш прагназавана і рэдка нас нечым здзіўляе. Але ў верасні 22-го году Александр Лукашенко ўсё ж умудрыўся учыніць такі крок у замежна-палітычных стасунках, які многіх здзівіў. Дзяржаўны візіт у Абхазію. Александр Лукашенко стаў першым кіраўніком сусветна прызнанай краіны пасля Расіі, які афіцыйна наведаў Абхазію і сустрэўся з тамтэйшым лідарам Асланом Джані. А потым яшчэ прыняў яго са зваротным афіцыйным візітам у Менску. Чаму гэта стала такім скандальным і нечаканым крокам? Рэч у тым, што Александр Лукашенко раней адмаўляўся ад прызнання Абхазіі і паўднёвай Асетыі. Матывуючы гэта тым, што, маўляў, гэты крок панес бы занадта вялікі урон для Беларусі. А Расія, маўляў, не была гатовая кампенсаваць гэтыя наступствы. Што ж змянілася цяпер? Аналітыкі выказваюць розныя версіі, дакладна пра гэта нічога не вядома, але дзякуючы расследаванню, якое правялі Белпол, Белсат і беларускі расследавальніцкі цэнтр, нам удалося даведацца дакладна адзін аспект. А менавіта тое, што ў ходзе гэтага візіту людзі з асабістага атачэння Александра Лукашэнкі атрымалі асабіста. Не для Беларусі, а асабіста людзі, якія прадстаўляюць Лукашэнку. Шматмільённы падарунак. Партнёрства з крымінальным аўтарытэтам і раскрыццё патаемных механізмаў клептадыпламатыі. У сённяшнім расследаванні Белполу, Белсату і беларускага расследавальніцкага цэнтру пры падтрымцы кіберпартызан. Прышпільвайцеся, паехалі. Итак, вяртаемся ў верасень 2022 году. Александр Лукашенко сустракаецца з Владимиром Путиным у Сочи. Візіт адбываецца ў непрыемны для Кремля момант. У адказ на маштабнае вызваленне тэрыторыі ў Харкаўскай ды Херсонскай абласцях у выніку контрнаступу ЗСУ у Расіі пачынаецца так званая частковая мабілізацыя. На фоне гэтых невыгодных для расійскіх уладаў падзей Александр Лукашенко раптам робіць вельмі прыемны піар-крок для свайго расійскага партнёра і ягоных прыхільнікаў унутры Расіі. Прямо з Сочи, дзе праходзіла сустрэча, Александр Лукашенко накіроўваецца ў непрызнаную дагэтуль Менскам Абхазію. Палітычны аглядальнік Артём Шрайбман выказаў тады здагадку, што візіт, на яго думку, быў спантанным рашэннем, прынятым па выніку размовы з Пуціным у Сочи. Гэты візіт адбыўся ўслед за паездкай у Сочи. Яна таксама не была запланаваная. Відаць, Лукашенко ў гэты рэгіён ляцець не збіраўся. У яго планавалася сустрэча з Пуціным у Самаркандзе, але яе перанеслі. Магчыма, потым ён вырашыў заехаць і ў Абхазію. Але праверыўшы абставіны гэтага візіту, дзякуючы зліву дакументаў, якім з намі падзяліўся Белпол, мы выявілі, што візіт не быў спантанным. Актыўная падрыхтоўка сделак, заключаных у Абхазіі, ішла ўжо некалькі месяцаў да візітаў. І калі мы разабраліся ў гэтых сделках, то выявілі тое, што падобна на буйнамаштабны хабар, які Александр Лукашенко атрымаў асабіста, верагодна, за сваё напаўпрызнанне Абхазіі фактам гэтага афіцыйнага візіту. Ну, как-то получилось так, что Абхазия оказалась отрезанной. Не востребованной, а отрезанной. А востребованность очень большая. Почему не должны мы в гости друг к другу ездить? Мы зараз вам выкладзем факты, а вы судзіце самі. 22 ліпеня 2022 году у Беларусі рэгіструецца новая фірма. Таварыства з абмежаванай адказнасцю «Тэрмалія». Запомніце гэтую назву, мы да яе неўзабаве вернемся. А 29 верасня прэм'ер-міністр Абхазіі Александр Анкваб ухваліў прапанову адміністрацыі Ачамчырскага раёну Абхазіі аб выдзяленні іншай фірме 20 гектараў зямлі на ўзбярэжжы Чорнага мора у прыморскім пасёлку Кындык, дзе апрача пляжа знаходзіцца курорт з самымі папулярнымі тэрмальнымі крыніцамі ў самаабвешчанай рэспубліцы. Атрымальнік зямлі абхазская фірма
«Жамчужина 2010». 20 гектараў для параўнання гэта як у Менску, напрыклад, 4 камароўскія рынкі. То бок вельмі істотны кавалак зямлі у зоне, дзе паводле удзельнікаў рынку вольнай зямлі не вельмі шмат. Ну да, Восточная Абхазия, она в этом плане менее развита в туристическом плане. Но так президент сейчас оттуда, с Тамыша, то он, соответственно, продвигает как бы свой район, Чемчийский район. Вот, и в общем-то, да, вот по Кындыгу очень много предложений, но там столько земли не будет. А почему? Просто чем хорошо место, там сероводородные источники. Вот. Там всегда много отдыхающих, там, сезон, он, в принципе, такой затихает где-то там на февраль-март, самые дождливые месяцы, такие прохладные. То есть там дефицитный достаточно, большой участок там не найдешь, да? Или можно? Ну, в Кындыге вряд ли. Тады падчас візіту Александра Лукашэнкі гэтаму праекту не надавалі публічнай увагі. На паверхню абхазскай прэсе ён выплыў праз месяц, калі распараджэнне абхазскага прэм'ера паступіла на ўхваленне ў мясцовы парламент. Там агучылі не толькі тое, што асноўны інвестар беларус, але і нечакана ўражвальную суму вартасці праекта. Просим вас проголосовать. Всего под строительство санатория в селе Кындык отведено 20 гектар. Планируемый объем инвестиций – 15 миллиардов рублей. Общество с ограниченной ответственностью «Жемчужина 2010» зарегистрировано в Абхазии и на 90% принадлежит гражданину Беларуси, на 10% гражданину Абхазии. 15 миллиардов российских рублей – это 260 миллионов долларов станом на вересень 2022 года. Больше, чем годовой бюджет усей Абхазии. А востребованность очень большая. Почему не должны мы в гости друг к другу ездить? Проекты такого масштабу у Беларусі, як правіла, з вялікай помпай асвятляе дзяржаўная прэса яшчэ на этапе задумкі. Чаму ж гэтым разам дзяржаўныя СМІ Беларусі трымаюць строгі рэжым маўчання? І хто ж гэты таямнічы беларускі ўласнік будучага санаторнага комплексу? Нам удалося атрымаць выпіску з камерцыйнага рэестру Абхазіі. Уласнікі, як і гаварылася ў сюжэце, 2. И на 90% принадлежит гражданину Беларуси, на 10% гражданину Абхазии. Один абхаз. Ключ цягу даток Віцыня, на ім мы падрабязна спынімся пазней. А другі ўласнік тое самае беларускае таварыства з абмежаванай адказнасцю «Тэрмалія». Памятаеце, якое мы запомнілі, якое заснавалі ў Беларусі за 2 месяцы да візіту Александра Лукашэнкі ў Сочи і Абхазію. Улічваючы, што ў абхазскім пасёлку Кындык, у якім гэтая фірма атрымала зямлю, знаходзяцца самыя папулярныя тэрмальныя крыніцы самаабвешчанай рэспублікі, лагічна зрабіць выснову, што беларуская фірма стваралася адмыслова пад гэты праект. Таму што тэрмальныя крыніцы – «Тэрмалія». І атрымліваецца, што праца над ім ішла прынамсі за 2 месяцы да нашумелага візіту. Адзіны уласнік і дырэктар гэтай фірмы – Александр Романовскі. Былы ахоўнік Александра Лукашэнкі. Мы пра яго ўпершыню распавялі ў ліпені 22 году, калі ён стаў саўладальнікам групы кампаніі Global Custom. Нагадваю, хто падзабыўся наше папярэдняе расследаванне, што Global Custom заснавалі 2 жанчыны. Першая – гэта пляменніца былой жонкі Віктара Шэймана, Ганна Хмялеўская, а другая – цяперашняя грамадзянская жонка Віктара Шэймана, Ганна Пушкарова. На падставе гэтага СМІ лічаць, што гэтую кампанію кантралюе сам Віктар Шэйман. Віктор Шэйман апошнія 8 гадоў на дзяржслужбе ачольваў кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Зараз жа па выніках расследавання Белполу і беларускага расследавальніцкага цэнтру мы ведаем, што Шэйман разам са сваімі былымі намеснікамі ва ўпраўленні Лукашэнкі кіруе прыватнымі кампаніямі, якім дзяржава рэгулярна перадае дарагую маёмасць і робіць наўпроставыя выплаты на дзесяткі мільёнаў долараў. Пра гэта вы можете паглядзець, напрыклад, вось у гэтым нашым расследаванні. Пры гэтым дзяржаўныя СМІ працягваюць прадстаўляць Шэймана адмысловым пасланнікам Александра Лукашэнкі. Итак, абхазская фирма «Жамчужина 2010», якая атрымала гэты ласы кавалак зямлі падчас візіту Лукашэнкі на ўзбярэжжы Чорнага мора пад выкананнем маштабнага праекту, на 90% валодае былы ахоўнік Александра Лукашэнкі, які цяпер працуе ў абойме Віктара Шэймана. А востребованность очень большая. А каму ж належаць астатнія 10% фірмы «Жамчужина 2010», ну і адпаведна ва ўсім праекце. Знаёмцеся, Квіцынія Дато Раулевич, 1980 года нараджэння. Насамрэч, на этом знаёмство можна і заканчиваць, не таму, што мы не змаглі пра яго нічого накапаць, а таму, што проста ён нічым больш выбітным не выдзяляецца. Адзіная згадка пра яго ў публічных крыніцах – это тое, што ў 2017 годзе яго затрымалі за кіраванне аўтамабілем у нецвярозым выглядзе. Але, як выявілася, ён з'яўляецца усяго толькі падстаўной особой. А скажите, вот «Жемчужина 2010», это же вы совладелец, да? Жемчужина, да?
вообще не в курсе, там просто бумаги, по-моему, какие-то на меня сделаны, я даже не в курсе, что там делается, что не делается. А это к белорусам нужно, да, получается, к Романовскому обращаться? Наверное, скорее всего. Я вот тогда один раз не видел, тогда мы эти документы делали, через юриста какого-то что делали, все, я больше туда не появлялся и не знаю, что происходит сейчас. И вы, да, не участвуете никаким образом в этом деле, да? Я понял. А почему это через вас тогда делалось? Это же ваша, получается, жемчужина? Жемчужина, как и на 2000 лет на меня фирма была открыта, и на эту фирму. Я не знаю, как-то они юриста позвали, чтобы юрист мог работать. Я точно, если честно, не помню, но и не знаю даже, почему на меня сделано. Наверное, им так удобно было, или что, я не знаю. Ага. То есть вам там какие-то деньги за это просто заплатили, я так понимаю? Ну, это уже, если честно, вот вы первый раз звоните, такие подробности, я не могу сейчас деньги. Мне что заплатили, это копейки. Ага. За дорогу, что я ездил туда-сюда, за мои вот эти услуги, а так, чтобы они мне заплатили такого, чтобы большую сумму не дали. Итак, паводле даток-Віцыня, ён за невялікую плату выконваў ролю намінальнага ўласніка кампаніі. Хто ж рэальны ўласнік тых 10%? У галасавым паведамленні, якое даток-Віцыня скінуў нам пасля размовы, ён кажа, што аформіў генеральную даверанасць на нейкага Зорыка Чконію, які, маўляў, і займаўся рэальным вырашэннем спраў. 88-99. Зорик Чконя. Вот я ему генеральную доверенность сделал, вот он там решает эти вопросы. А вось Зорык Чконія – гэта ўжо фігура значна больш заўважная. Зорык Чконія – уганараваны як герой Абхазіі, палявы камандзір часоў грузінска-абхазскай вайны на пачатку 90-х гадоў. Цяпер ён старшыня пасёлка Кындык, у якім атрымала зямлю супольная кампанія «Жамчужына-2010». Прычым ачольваў Чконія гэты пасёлак яшчэ ў далёкім 2000 годзе. Сям'я Зорыка Чконія валодае тэрмальнымі крыніцамі, якімі славіцца Кындык. Канкрэтна уласнікам крынічнага комплексу выступае яго брат Нухзар. А людзі кажуць, што тэрмальную крыніцу нам даў Бог і папракаюць нас за тое, што мы бярэм грошы з мясцовага насельніцтва. На сайтах, прысвечаных крымінальным разборкам на постсавецкай прасторы, Нухзара называюць даверанай асобай вора ў законе Полтава, які нібыта трымаў так званы абшчак у Адэсе. Мы даслалі запыт украінскім праваахоўнікам з пытаннем, ці з'яўляецца Нухзар Чконія сапраўды крымінальным аўтарытэтам і ці вядуцца супраць яго крымінальныя справы. На момант публікацыі адказу не атрымалі. Сам Нухзар таксама жыў у Адэсе, і там жа некаторы час жыў і намінальны саўладальнік кампаніі даток-Віцыня, які, дарэчы, мяркуючы з соцсетак, з'яўляецца пляменнікам братоў Чконія, сынам іх сястры Джуліеты. Зорык Чконія, мяркуючы паводле яго профілю ў аднакласніках, таксама мае сувязі з Адэсай, скончыў Адэскі політэхнічны універсітэт. У Абхазіі Зорык Чконія мае шэраг сувязяў з дзейным прэзідэнтам Асланам Жане. Па-першае, той нарадзіўся ўсяго за 5 кіламетраў ад пасёлка Кындык. У 2017 годзе Жане балатаваўся ад пасёлка Кындык у дэпутаты. Пасялковы старшыня Зорык Чконія быў на тых выбарах старшынём кындыкскай выбарчай камісіі. Як герой Абхазіі, Зорык Чконія ўваходзіць і ў нефармальны кансультатыўны орган герояў Абхазіі, з якім прэзідэнт праводзіў нараду па ключавых рашэннях для краіны. Адзін з гульцоў рынку сказаў нам, што, стаўшы прэзідэнтам, Аслан Жане актыўна прасоўвае сваю малую радзіму. Ну да, Восточная Абхазия, она в этом плане менее развита в туристическом плане. Но так президент сейчас оттуда, с Тамыша, то он, соответственно, продвигает как бы свой район. Менавіта гэтым і можа тлумачыцца выбар месцазнаходжання велізарнага інвестпраекту, які яму абяцалі беларусы. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага расследавання? У рамках скандальнага візіту Александра Лукашэнкі ў Абхазію улады гэтай краіне выдзелілі фірме «Жамчужына-2010» вялізны участак зямлі, які з аднаго боку ўпіраецца ў мора, а з другога ў санаторыі з найпапулярнейшымі ў гэтай рэспубліцы тэрмальнымі крыніцамі. На 90% гэтая фірма праз беларускую юрасобу належыць былому ахоўніку Александру Лукашэнкі, Александру Рамановскаму, які цяпер працуе на Віктора Шэймана, а 10% належыць пастаўной асобе, праз якую дзейнічае мясцовы клан, які кіруе пасёлкам, мае сувязі з міжнародным постсавецкім крыміналітэтам і шматкроць перасякаўся з дзейнасцю дзейнага прэзідэнта Абхазіі. Але ўсё гэта, нагадаю, адбывалася 2 гады таму. Што ж цяпер адбываецца з анансаваным праектам будаўніцтва люксавага санаторнага комплексу на $260 мільёнаў? Мяркуючы са спадарожнікавых здымкаў, нічога. Хаця з моманту выдзялення зямлі прайшло ўжо 2 гады. Это наш интересующий, не знаю, он входит в этот большой или вот это отдельный возле берега? Ацаихирик.
Это сейчас. Это сейчас, а то раньше это когда? А то 22 год. А то 22. Між тым, пры выдзяленні зямлі дэпутаты папярэджвалі, што калі праект не пачнецца праз 3 гады, то зямлю забяруць назад. Депутаты интересовались, какие санкции применимы к учредителям в случае неисполнения обязательств. Через 3 года автоматически, если данное соглашение, данный этот проект аренда, если не реализовано будет через 3 года, автоматически, когда распоряжение Кабинета министров, оно автоматически... Але з другога боку, як нам патлумачылі ў кампаніі абхазскія праекты, гэты праект можа лічыцца распачатым нават калі дзейнасць на ўчастку будзе толькі намінальная. Ну, умоўна кажучы, паставіць будаўнічую будку і капнуць что-нибудь экскаватор. Никто не будет требовать, что, допустим, если строится там серьезная гостиница, чтобы за 3 года ее построили. То есть, понятное дело, что там, там должно быть какое-то движение, безусловно. Вот там, допустим, там сделано ограждение, там, то, что прописано, как правило, то есть, более-менее что-то разумное, безусловно. Ці плануюць партнёры насамрэч будаваць санаторны комплекс на 260 мільёнаў долараў на выдзеленым участку зямлі, невядома. Але аддаваць яго яны, відавочна, не збіраюцца, бо спраўна плацяць падатак на зямлю. Дарэчы, паводле дакументаў, якімі з намі падзяліўся Белпол, перапіску з абхазскімі ўладамі наконт падаткаў вядзе як сам Віктор Шейман ад імя Жамчужыны 2010, так і яго намеснік Мікалай Селіванов. Колькі ж каштуе сама зямля, якую на 90% атрымала давераная каманда Александра Лукашэнкі, без улікаў з этого міфічнага праекту. Ацэнкі розняцца, але мы параўналі з коштам блізкага прыморскага участку і атрымліваецца, калі памножыць на плошчу 20 гектараў, каля 6 мільёнаў долараў. А востребованность очень большая. Итак, что мы высветлили по выніках нашего досвіду? Скандальный визит Александра Лукашэнкі абхазскія ўлады простымулявалі выдзяленнем яго былому ахоўніку прэміум зямлі вялікай на пляжы арыентировачным коштам 6 мільёнаў долараў. Мінарытарнымі партнёрамі ў праекце, то бок партнёрамі з меншай долей в 10%, выступае мясцовы клан, які кантралюе ўладу і ключавы актыў у гэтай мясцовасці ў пасёлку Кындык, а таксама мае сувязі з прэзідэнтам Абхазіі і аўтарытэтамі ў асяроддзі гэтак званых вораў у законе. З моманту атрымання Жамчужынай 2010 зямлі мінула амаль 2 гады, але, як бачым на спадарожнікавых здымках, нічога яны будаваць не пачалі. Калі Александр Лукашенко ў супрацы з мясцовым кланам падмануў абхазскі парламент, сказаўшы, што пабудуе праект на 260 мільёнаў долараў, не збіраючыся яго будаваць, а проста для того, каб атрымаць зямлю коштам 6 мільёнаў долараў, больш за 6 мільёнаў долараў, то для гэтага у Александра Лукашэнкі ёсць вельмі яскравы прыклад. Гэтак жа сама робіцца ў Беларусі з праектамі Дана Холдинг. Дана Холдинг, нагадваю, атрымала ў Менску зямлю агульным коштам $1 мільярд бясплатна і без аўкцыёну, малюючы неверагодныя футурыстычныя праекты таго, як будзе выглядаць гэты комплекс, пад які яны атрымліваюць зямлю, а потым проста не будуюць гэты комплекс. Будуюць нешта іншае, панелькі ці там іншае, што ім выгадна, але зямля ім застаецца за бясплатна. Калі эта схема выглядае так і будаўнічыя работы так і не пачнуцца, то атрымліваецца проста, што Лукашенко прыехаў у Абхазію і там яму выдалі зямлю на больш чым 6 мільёнаў долараў. Калі схема выглядае гэта так, то ці з'яўляецца гэтая зямля за 6 мільёнаў долараў хабарам Александру Лукашэнку за напаўпрызнанне Абхазіі. А калі гэта так, то наколькі істотную ролю гэтае стымуляванне грала ў рашэнні Александра Лукашэнкі напаўпрызнаць Абхазію. Напішыце, што вы думаеце ў каментарах і паставце лайк гэтаму відэо, каб яго убачыла як мага больш людзей, калі гэта для вас бяспечна. І да сустрэчы на нашым наступным расследаванні.